Сённяшняе жыццё немагчыма ўявіць без гаджэтаў. Літаральна за некалькі гадоў тэлефон ператварыўся са сродку сувязі ва універсальны арганайзер, які дапамагае кожнаму жыхару планеты прыкметна спрасціць сабе жыццё. Штодня мы даведваемся аб новых распрацоўках мабільных дадаткаў і спяшаемся хутчэй з імі пазнаёміцца. І вельмі прыемна, што важкі ўклад у IT-сферу ўносяць нашы землякі. Гомельскі дзяржаўны універсітэт даўно зарэкамендаваў сябе як вялікая кузня моцных кадраў, і адным з перадавых напрамкаў тут з'яўляецца развіццё IT-сектара. Таму конкурс на лепшы мабільны дадатак прайшоў у напружанай канкурэнтнай барацьбе. Мы давалі задачу, какая ў нас ёсць патрэбнасць, а ўжо студэнты, в зависимости ад таго, кто чем интересуется, кто специализируется на разработке там, на JavaScript или еще о чем-то, они использовали свои полученные знания в университете и самостоятельно, и они участвовали в этих разработках. Удзел у конкурсе прынялі як студэнты, так і маладыя спецыялісты. Асноўная задача, якая ставілася перад удзельнікамі, стварыць цікавы, актуальны і запатрабаваны мабільны дадатак. Галоўны крытэрый ацэнкі работ – спраўнасць і гладкасць работы праграм. Таксама абавязковая умова – стварэнне дадатку для дзвюх аперацыйных сістэм – Android і iOS. Сярод прадстаўленых на конкурс работ арганізатары вылучылі такія, як дадатак для геалакацыі пацыентаў і машын хуткай дапамогі, даведачны дадатак аб стэндах і экспанатах музея ГДУ, мабільны дадатак абітурыент ГДУ і расклад вучэбных заняткаў. Дарэчы, стваральнікі апошняга і сталі пераможцамі. Разработали приложение «Адукация». Это электронное расписание для студентов-преподавателей в формате мобильного приложения. Мы хотим сделать настоящую экосистему учебную, в которой будет, кроме расписания, библиотека электронная, новости учебного заведения, все, что только можно, электронные журналы, к примеру. Очень много планов у нас на это приложение. Кіраўніцтва университета мяркуе, что усе представленные на конкурс додатки будут запатрабаванными. Тут вельми ганарацца своими студентами и упэўненыя, что у будучыні яны змогуць применить свои веды на карысць нашей краины. Павел Міхно, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».